Ты чуў што-небудзь пра інстытут новай рэфармацыі? Не, не чуў. Ты ведаеш, Марцін, ты будзеш там вучыцца. Вучыцца? Ты жадаеш быць эфектыўным у служэнні? Эфектыўным служэнні? Хочаш лепш разбірацца ў людзях, разумець іх светапогляд, быць уплывовым чалавекам? Разбірацца ў людзях? Разумець светапогляд? Быць уплывовым? Ты будзеш вучыцца. Я не здатны. Ты нават зможаш перамяняць грамадства вакол сябе. Гэта немагчыма. Інстытут новай рэфармацыі табе ў гэтым дапаможа. Ён закладае асновы рэфармацыйнага светапогляду, які грунтуецца на Бібліі. Мне не атрымаецца. Я не смагу. Я не здолею. Я не здатны. Пазнайце ісціну. І ісціна зробіць вас свабоднымі. Я хочу разбірацца ў людзях. Я хочу быць эфектыўным служэнні. Я хочу перамяніць грамадства. Я пайду вучыцца ў інстытут новай рэфармацыі. Заняткі будуць адбывацца па пятніцах. Заняткі Інстытуту новай рэфармацыі адбудуцца па пятніцах у 18:30 з 19 лютага па 29 красавіка. Што ты робіш? Хай усе бачаць. Як даведаюцца? Я зраблю рассылку. Мы хочам запісацца ў Інстытут новай рэфармацыі. Будь ласка, запішыце мяне ў інстытут.